Паводле закона аб СМІ, беларускія журналісты маюць права збіраць, запытваць і атрымліваць інфармацыю з дзяржаўных органаў, ад палітычных партый, іншых грамадскіх аб'яднанняў. Я же журналист! Что, не надо! У меня же... Блин, что вы делаете? Отдайте экран! Присутнічаць у раёнах узброеных канфліктаў ці надзвычайных сітуацый на масавых мерапрыемствах, у месцах іншых грамадска значных падзеяў і перадаваць адтуль інфармацыю. Фізічным асобам гарантуецца права на атрыманне, захаванне і распаўсюд поўнай, праўдзівай і своечасовай інфармацыі аб дзейнасці дзяржаўных органаў, палітычных партый і іншых грамадскіх аб'яднанняў. Сюда камеру покажи, камеру вот покажи. Ты с какого? Ну вообще ты целый, тебе не попал? Да, у меня профессионально. А почему на вас напали? Вижу, потому что я снимал. «Свобода слова – твоя свобода». Твоя свобода.